Сёлета падрыхтоўку школ да новага навучальнага года на Гомельшчыне завяршылі нават раней, чым планавалася, але зрабіць рамонт у класах гэта яшчэ не самае галоўнае. Галоўнае, каб 1 верасня дзеці прыйшлі сюды жывымі і здаровымі. Статыстыка сведчыць, дынаміка дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму мае тэндэнцыю да павелічэння. Калі за 7 месяцаў мінулага году ў Мазырскім раёне раненні ў ДТЗ атрымалі двое непаўналетніх, то сёлета 5, плюс адзін загінуўшы, чаго летась увогуле не было. Сучасныя дзеці ў пераважнай большасці вельмі актыўныя, але пры гэтым неуважлівыя. Не проста нагадаць ім правілы бяспечных паводзін, але і прыцягнуць школьнікаў да актыўнага ўдзелу ў праводзімых мерапрыемствах. Галоўная задача праекта «Бяспечнае лета». Мы разработалі 6 дней недели, каждый день имеет свою направленность. Один день называется спортивный день, второй день называется день общения с детьми, третий день называется день психологической разгрузки и так далее. И в каждый из этих дней наши дети посещают различные объекты. Прибежишь в среду, будут спортивные мероприятия. На любой горный комплекс, на любой спортивный зал тебя примут и тебе не откажут. Если ты пришел во вторник, будет встреча с какими-то интересными людьми. Мелам на асфальце – гэта не баўленне часу, адна з акцый, праводзімых у рамках праекта «Бяспечнае лета». Школьнікі малышых класаў праз малюнкі перадаюць сваё бачанне бяспечных паводзін на дарозе. Вадзіцель паважае пешахода, сябруе са светлафорам і пешаходны пераход. У тэорыі яны добра ведаюць правілы дарожнага руху, але на практыцы часта аб іх забываюцца. Яркія такія рисункі большого формата, они, возможно, где-то отлаживаются в голове в виде образов, и лишний раз, когда какая-то может произойти ситуация, он может вспомнить, вот я рисовал рисунок на такую тему, вот мы встречались с учениками, с учителями, вот у нас было такое мероприятие, и вспомнит, что им рассказывали. Захопление велосипедами у апошний час набывая сирот молоди, усё больш значное распаўсюджанне, але тое, что повинно становчым чином уплывать на здоровье, часам приносить зусім іншыя выніки. По статистике, велосипед повышает верагодность атрымання травм недзе ў полтора раза. Профилактика по-мазырски, сустрэча веломатору с супрацоўниками дзяржаўтаінспекцыі і прафесіяналамі з дзіцячай спартыўнай школы, плюс арганізацыя велапаходаў, пасля якіх школьнікі паводзяць сябе на дарогах больш культурна. Праводзяць спецыяльныя заняцці, мы прыглашаем сотрудников ГАІ, они з дзецьмі непасрэдна працуюць, аб'ясняюць правілы дарожнага движэння, те опасности, которые могут возникать на дороге, и те маневры, которые дети выполняют при пересечении перекрестков, при движении по улице, где интенсивное движение транспорта. Проект «Бяспечнае лета» пілотны. Сёлета ён праводзіцца ў Мазыры ўпершыню. Пасля яго заканчэння ў раённым аддзеле адукацыі абяцаюць правесці дэталёвы аналіз, пры неабходнасці ўнесці карэктывы і ў наступным годзе вярнуцца да яго зноў. Алексей Сінцюроў, Евгений Макеенко, Тэлерадыёкампанія Гомель з Мазыра.